Прафесійнае свята адзначылі напярэдадні працаўнікі сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай галіны аграпрамысловага комплексу. З гэтай нагоды ўрачыстасці абласнога ўзроўню адбыліся ў Камянцы. Сюды з'ехаліся лепшыя з лепшых аграрыяў Брэшчыны, каб прыняць удзел у святочных мерапрыемствах. Святочныя мерапрыемствы – гэта перш за ўсё сустрэчы, а калі сустракаюцца аграрыі, то размова не проста пра паказчыкі, а пра жыццё ўвогуле, бо менавіта здабыткі сялянскай працы ёсць першая прычына дабрабыту ўвогуле. Я радуюсь тому урожаю и валовым сборам по сахарной свекле, по картофелю, по другим культурам сельскохозяйственным. Я радуюсь тому, что у нас очень прекрасные люди на Брестской земле, которые очень хорошо работают и которых невозможно выделить, например, на лучшие или худшие. Есть самые-самые, так вот самых-самых мы сегодня будем чествовать. Пачынаючы ўрачыстасці, кіраўнік вобласці яшчэ раз нагадвае пра той значны ўклад у агульныя поспехі Брэшчыны, што зрабілі сёлета хлебаробы. Упершыню ў гісторыі намал лот у 1 мільён 400 тысяч тонн зерня. Па ўмовах рэспубліканскага спаборніцтва вобласць на ўборцы ўраджаю прызнана пераможцай. Але цяпер віншаванні і ўзнагароды заслужана прымалі прадстаўнікі ўсіх накірункаў аграпрамысловага комплексу. Дастаткова сказаць, што ў параўнанні з мінулагоднім на 8,5% у вобласці выросла вытворчасць малака, на 8,1% мяса. Толькі 7% да агульнай колькасці засталося стратных гаспадарак. Мы экономически довольно крепкое хозяйство, именно благодаря производству и удачной такой по хорошей цене продажи молока Савушкину продукцию. Поэтому наиболее успешно вот это сейчас, на мой взгляд, на такой земле, как наша, не очень плодородная, это производить молоко. Аж 5 разоў у ліку асноўных пераможцаў у розных намінацыях на сцэну выклікалася кіраўніцтва Пружанскага района, як лепшага рэгіёна па нарыхтоўцы травяных кармоў, вырошчванні буракоў і бульбы, вытворчасці льносемя, реализации мяса. Целая коллекция, это 5 наград, 5 грамот мы сегодня получили. Вот то старались целый год. Ну, мы к этому шли целеустремленно. И не один год. И не один год. Да ліку бяспройгрышных фактараў аграрыі адносяць выкарыстанне інтэнсіўных тэхналогій, прычым скрупулёзныя. Здесь, когда мы говорим о технологии, мелочей не должно быть, если мы хотим получать нормальный результат, который мы получили в этом году. А по-другому нельзя, потому что можно вложить, ну, если образно говорить, руб, то есть 90 копеек, а надо было вложить рубль. Но вот эти 10 копеек мы где-то не довложили, и вот эти 10 копеек отрицательно влияют на все те, ну, большую массу денег, которые мы укладываем. Поэтому здесь мелочей не должно быть. Тым больш, што 2013 год мае быць годам, які пакажа, наколькі Брэшчына зможа утрымліваць пазіцыі, і яшчэ большай значнасці пры гэтым чалавечы фактар, тое, чаму цяжка вызначыць цану, адносіны да працы. Я 4 года еще, молодые годы, как бы после школы, жила в городе, но потом оказалась волей судьбы в деревне и не жалею. Мы выбрали такую дорогу, мы по ней идем. Поэтому с праздником, уважаемые наши друзья, наши хлеборобы, наши люди, которые работают в промышленном комплексе. Простой Якименко, Василий Полховский, областные новины, Камянец.